Ту-ту-ру-ту. Так, сюди. Добрый вечер. Ці працуе нармальна ўсё. Так, выглядае, што працуе. Цудоўна. Чым займаемся сёння? Сёння раптоўна стрым. У мяне ёсць старая калонія і я так зазірнуў, што я дзесьці на паўдарозе пакінуў і зараз думаў, можа пасядзець крыху папрацягваць. І паразмаўляць з вамі. Вось. Чым займаюся? У мяне ёсць зараз калонія, у якой даволі ўсё стабільна, даволі ўсё добра. Яна ўжо даволі вялікая па памерах і нават можна трошачкі прыпыняць яе ў развіцці. Што гэта? Вітаю, вулчара. Зараз распавядаю, што за гульня. Сэнс гульні вы пачынаеце з толькі вось гэтай пабудовы і невялічкай колькасці клонаў, якія з'яўляюцца дуплікантамі. Яны літаральна клоны, якія распячатваюцца на гэтым прынтары. Справа ў тым, што гэтыя дупліканты спрабуюць выжыць у велізарным астэроідзе, які здаравенны, з вялікай сваёй экасістэмай, з рознымі біомамі і рознымі кавалкамі. Пакрыху пашыраючы, даследуючы гэты астэроід, пасля гэтага, калі у вас на пачатку гульні вы спрабуеце проста выжыць, таму што вашая праблема ў тым, што ў вас не хапае ежы, воздуха не хапае, вы можете памерці ад чаго заўгодна, вам трэбна і ежа, і воздух, і здабываць яшчэ нейкія там, і памыцца вы можете ад хвароб памерці і гэтак далей. Калі ўжо калонія пашыраецца, наступным вашым этапам даследаваць як мага больш ваш астэроід, на якім вы знаходзіцеся, і далей ёсць яшчэ магчымасць лётаць па космасе і высаджвацца на іншыя астэроіды. Я находжуся прыкладна ў сваім касмічным, скажем так, становішчы ў гэтай калоніі, і ўжо ёсць магчымасць крыху даследаваць навокал. Гэта ўся мапа космасу зараз, вось літаральна па ўсіх вуглах праходжуся. Мая калонія знаходзіцца ў цэнтры, вось гэтая Сойлола. Гэта мой астэроід, з якога я пачаў. І у мяне ёсць невялічкая ракета, якую я назваў Suicide Squad. Яны, хутчэй за ўсё, разлік быў на тое, што яны памруць, але яны працягваюць існаваць тут пакрыху у сваім невялічкім прасторы. Яны зараз здабываюць дадзеныя з тэлескопа і перарабляюць, робяць з іх невялічкія дыскеткі. Ось, даследуюць тэрыторыю. А што я буду зараз рабіць? Гэта мая ідэя прыкладна, паназіраць, каб калонія нішто ў яе не развалілася. Пры магчымасці, вось я толькі пачаў будаўніцтва ракетнай платформы, і я жадаю зрабіць ракету, якая зможа ляцець значна далей, чым атрад самаубійц, самазабойцаў. Бо яны на сваёй маленечкай ракеце, як маленечкая, вось яе шахта, вось тое, дзе яна будзе прызямляцца, мы хутка яе адправім назад на зямлю, на наш астэроід. І будзем выгружацца, але гэта праз некаторы час. Зараз падрыхтоўваем пляцоўку для наступнай ракеты. Яна будзе базавана на іншых элементах, яна будзе мець іншы рухавік, і нам патрэбна будзе падрыхтаваць і паліва, і саму ракету, і месца, карацей, шмат працы. Плюс яшчэ, я не ўпэўнены, што ў мяне тут усё дакладна стабільнае. Мне падаецца, тут шмат чаго можна паказаць, розных сістэм, якія я нарабіў за доўгі час. І я не памятаю, як ніводная з іх працуе, гэта было даволі даўно. Так, гэта ў мяне вырошчваецца ежа, але ежа тут мне насенне ў асноўным. Мне патрэбна насенне з гэтых раслінак, якое ідзе потым, каб карміць маіх рыбак, мой акварыум з рыбкамі, мікраакварыум з рыбкамі, дзе ён быў. Вось он. Тут яны мне вырошчваюцца, і яны мне ідуць у ежу. Абваліўся. Столь абвалілася. Я яго тут зачыніла. Ратуем. Ён будзе займацца распрацоўкай. Мне дзіўна, што зараз у мяне 11 дуплікантаў, то бок 11 клонаў. Калі я буду рабіць больш, ёсць верагоднасць, што ў мяне пачне скончвацца ежа. Толькі мне было, я амаль 100% быў упэўнены, што ў мяне быў яшчэ адзін дуплікант, які таксама займаўся будаўніцтвам. Тут я бачу толькі вось гэтага хлопца, Кёрнера.
то у нас яшчэ калі ён дабудуе гэтую частку, ён увогуле ідзе па сістэме наступнай. Ён выходзіць адсюль, праходзіць праз вось гэтую складаную сістэму, гэта мой яна стрымлівае, не дае кіслароду, які знаходзіцца. Каб вы разумелі, гульня сімулюе амаль усё. Гэта паветра пад ціскам, якое знаходзіцца. Тое, што сіненькае, гэта мы можам дыхаць. То, што чырвоненькае, не можам. Тут адчынены космос, літаральна. Таму трэба быць асцярожным, не выпускаць нашае паветра, бо гэтае паветра нам было, гэты воздух мы здабывалі, і добра, што ён ёсць, але можа ўсё дрэнна скончыцца, калі я яго страчу. То бок нават маленькая дзюрачка, і я пазбавіўся ўсяго, што ў мяне тут ёсць унутры. Вось. Праз гэтую сістэму ён скафандра пакіне тут і пойдзе ўніз у асноўную частку калоніі. Вітаю, Івілдаев. Вітаю. Я не даглядзеў насамрэч да канца гэты Zero Escape. Пайшоў па сваіх справах і вось вяртаўся займацца трошачкі сваёй калоніяй, якую пакінуў даволі даўно. Так, што у нас тут? У нас ёсць розныя сістэмы, якія займаюцца здабычай нават металу. У нас ёсць вулканы, вось, напрыклад, алюмініевы вулкан. Яны, калі у адпачынку знаходзяцца, яны выглядаюць... Блін, я ўжо нават распрацаваў большасць з іх. Каб такі прыклад быў. Мне цікава, мне спадабалася Івілдаев Zero Escape. Я зацікаўлены ў гульне, яна цікавая, яна дакладна цікавая. Я люблю гісторыі. Мне падабаюцца гісторыі, і гэта такі добры трылер. Вось, бо я нават нешта апошнім часам нават шукаў нешта падобнае, каб проста фільм можа нейкі паглядзець. Вельмі добра выходзіць. Так, тут дададзім, каб яна яшчэ і прыбралі. Вось тут. Як у нашага атрада самазабойцаў? Як у іх тут справа? Яны даволі дрэнна спяць, бо ім прыходзіцца ў космасе дыхаць праз скафандры, і тут справа ў тым, што ў іх скончылася паветра ў скафандры, і зараз яны выкарыстоўваюць паветра, якое знаходзіцца ў капсуле. Пакрыху. Вітаю, Рэгана. Гэта Ремволд Амаль. Гэта Ларі, калі адвенчура. Laser Suit Ларі. Так, у іх засталося не той, каб шмат, яны павінны дарабіць вось гэтыя банкі даных, і пасля гэтага яны будуць скончваць. Тут засталося яшчэ трошкі пластыка, як яны перарабляюць яго, 200 кілаграмаў. Пасля гэтага можна будзе вяртацца ўсё і ракетай назад. Так. Хто у нас? У нас наш будаўнік працягвае будаваць нашу... Гэта наша пляцоўка, дзе мы будзем рабіць новую ракету. Я планую зрабіць ракету для даследавання глыбокага космосу. Зараз у мяне ёсць адна ракета, якая часткова гэтым займаецца, але яна не можа далёка ўляцець. Яе рухавік ёй не дазваляе. Адная праблема, што на той рухавік у мяне ёсць дастаткова паліва. Лепшы рухавік патрабуе зусім іншага паліва, якое я нават не змагу зараз здабыць у дастатковай колькасці. Мне падаецца, мне прыйдзецца яшчэ будаваць трошачкі паралельна вось так лесвіцу. Няхай так будую. Яго займе гэта некаторы час. Давайте паназіраем з астатняй калоніяй. Оп, убаліўся. Соль. Добра, вярталі. Вітаю, Інвіл. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Выбач, Інвіль. Інвіль. Я не упомню, я не памятаю. Дакладна. Добра, што не кактус. Так, цудоўна. У мяне ёсць... Вау! У мяне ёсць цудоўная сістэма. Я зараз толькі заўважыў. Я ўжо забыўся, што яна ў мяне была. Ёсць сістэма канвеераў, каб вы бачылі. Тут адбываецца цэлая магія вось у гэтай частцы. Вельмі ганаруся ёю. Яна займаецца тым, што тут ёсць вулкан, які ізграе сябе кобальт.
на вельмі высокіх тэмпературах 1000 градусаў, нешта такое 1500. Уся гэтая сістэма зроблена такім чынам, каб гэтыя кавалкі кобальту астудзіць да дастатковай тэмпературы, і яшчэ з гэтага мы атрымліваем, у нас працуюць паравыя рухавікі, турбіны паравыя, якія вырабляюць нам электрычнасці дастаткова, якую мы яшчэ накіроўваем на дадатковыя нашыя мэты. І на выхадзе мы атрымліваем нават вось ён кавалак кобальта, які дастаткова астудзіўся, ён ужо едзе, колькі ён градусаў? 28 градусаў, вельмі прыемная тэмпература. Ён едзе у нас вось у нашае сховішча невялічкае, вось тут. Дзякуй вялікі, Эміль. Я не ведаю, неяк так атрымалася. Так. Цудоўна. Тут у нас все працуе. Наш, як цябе клічуць? Тёрнер. Тёрнер займаецца тым, што будуе яшчэ лесвіцы, падрыхтоўвае нашу пляцоўку. Што я магу дадаць? Тут вельмі складана, тут кожны кавалачак быў прадуманы. Каб вы разумелі, уся гульня пачынаецца вось толькі з гэтага будынка, вось толькі з аднаго, і вы пачынаеце выкарыстоўваць, я магу нават паказаць прыклад, як это прыкладна выглядае. Вось гэтая тэрыторыя, гэта іншы астэроід, на які я магу трапіць, але літаральна я тут зрабіў батарэйкі, туалет паставіў, і ўсё, вось тут я магу тэлепартавацца ў гэтую частку, але той, хто тут сюды трапіць, ён некалькі дзён не зможа вяртацца, яму трэба будзе тут адпачываць. Я закінуў гэты астэроід, бо ёсць высокая верагоднасць, што тут, па-першае, няма супер неабходнага чагосьці для мяне. Тут нейкія слімакі свае жывуць, поўзаюць. Але я не пабачыў нічога таго, што мне патрэбна вось зараз, і я магу яшчэ пакуль што выкарыстоўваць рэсурсы свайго асноўнога астэроіда. Так, цудоўненька. Я хаваўся ў мядзедзя ў сэнсе. Куды, якога мядзедзя схаваўся? За Лондарк? Я туды схаваўся. Так, і яшчэ, гульня сімулюе шмат галеры ўсяго. Да галеры, каб вы разумелі, гэта слой тэмпературы. За ёй трэба назіраць, бо калі стане занадта цёпла, дупліканты пачнуць альбо нават паміраць, альбо проста дрэнна сябе адчуваць. Але ёсць нейкія рэгіёны, напрыклад, вось тут. Вельмі высокая тэмпература, але гэта мой сродак, гэта моя крыніца вады. Гэта гейзер з вадою, які я здабываю і перасоўваю калонію. Праблема ў тым, што гэты гейзер патрабуе часу, каб астудзіцца. Дзе моя вада? Вось яна. Вада цячэ па гэтых трубах. Это ўсё зроблена мною. Я толькі не памятаю, як гэта ўсё працуе. І астуджаецца вось у гэтай частцы. Не памятаю, па якому прынцыпу. Магія. Магія, дакладна магія. Калі ў мяне збыт тэмпературы, я яе выкарыстоўваю для электрычнасці, для выраблення электрычнасці праз турбіны свае паравыя. Я іх вельмі актыўна выкарыстоўваю. Але даследаванне, вось маё дрэва даследаванняў. Вы ўсё пакрыху адчыняеце ў гэтай гульне. Тут там тэхналогія нават амаль даследавана, але мне не хапае дадзеных з космасу. Вось якія ў ракеце прыляцяць назад хутка. Можна будзе даследаваць, там нейкія дадалі новыя тэхналогіі, глядзіце. Для жывёлак можна, якіх вы вырошчваеце, яшчэ ёсць камфартабельныя месцы. Тут можна вырошчваць мясцовых жывёлінак. Так. Вось тут. Гэта мяне месца больш за ўсё здзіўляе. Я нешта рабіў тут. Я збіраўся нешта вырошчваць. Гэта я памятаю. Спецыяльна падрыхтоўваў. Мне падаецца, дрэвы я збіраўся тут расціць. Але там іх вельмі складана вырошчваць. Для іх трэба яшчэ дадаць прыгожых жывёлінак. Зараз, калі я найду іх. Дзе яны? Мае, пушыстыя. Яны могуць па сценах поўзаць. Так, дзе вы мае? Дзе вы мае? Я ўпэўнены, вы павінны быць дзесьці. У мяне быў як мінімум адзін. Ён вошкаўся тут дзесьці навокал. Не бачу. Яны пракалдэсныя такія. Блін. Каб паказаць вам. Ну добра, я запушчу далей. Бо іх трохі будзе лягчэй так заўважыць, калі яны ходзяць. Жучкі. Ну, не гэтыя. Дзесьці былі. Лётаючы. Эх, прыгажунчыкі.
прыгажунчыкі, чи што? О, можна нешта раздрукаваць. Ежу, няхай будзе. Так, сістэмы канвейераў нагадваюць мяне Satisfactory. Тут ёсць такі момант, але зноў жа гэта не аб вы выжываеце невялічкай калоніі. Звычайна, то бок кожны дадатковы дуплікант, які знаходзіцца ў калоніі, ён будзе патрэбны, кожны дадатковы жыхар калоніі гэта дадатковая істота, якая будзе есці вашу ежу і выкарыстоўваць ваш кісларод. Вам трэба вельмі асцярожна выкарыстоўваць сваіх дуплікантаў, таму што ў пэўны момант вы можете проста памерці з-за таго, што, напрыклад, вы не можете вырабляць дастаткова ежы. А чаму мы не можам дасягнуць гэта? Чым праблема? Піша, што немагчыма дайсці сюды. Што здарылася? Я бачу шлях сюды. Чым праблема? Тут нешта здарылася. Заблакаваная труба. Я не разумею. Зайцатрусаў прыкладна. Яны, блин, такія крутыя жывёлінкі. Я нешта... Каб прыклад бы такой знайсці. На жаль, я не бачу іх. Можа, я іх кудысьці? Ну, не. Вось яшчэ прыгажунчыкі ёсць мае. Слікстары, бачыце. Я тут іх вырошчваю, яны, блин, тут даволі шмат. Лётаючы такія прыгажунчыкі. А гэта мае, адамашненыя ўжо. Лётаюць тут. На жаль, іх даволі шмат для гэтага месца. Лепей было бы зрабіць так, каб ім было трошечкі больш вялікі вольер. Помнікі нейкія. Так, я статуі рабіў, вось, глядзіце. Прыгожанька. Бо яны ж не проста так. Дупліканты яшчэ ім падабаецца, калі навокал прыгожанька. Гэта слой, каб пабачыць, дзе прыгожанька. Вось, глядзіце. Вось тут прыгожанька. Гэта іх жылое месца. Вось, яны ж тут шчаслівыя, малюначкі, якія яны самі намалявалі. Гэта іх месца адпачынку, гэта медычны адсек, дзе яны лечацца. Але вы пачынаеце хоць з чагосьці. Вы пачынаеце рэальна з бруду, і галоўнае, каб вы у сваіх жа какахах не плавалі ў пачатку. Ось, але скончваецца... Ну, гэта нават не канец. Я пераходжу у такой... У мяне зараз калонія знаходзіцца ў моманце, калі яна пераходзіць з моманту, калі яна выжывала, у момант, калі яна даследуе наваколле і паляпшаецца. Чаму не хапае святла? Тут нейкія складаныя сістэмы. Ілюмінацыя адключаецца. Адключаецца па цыклу. Тут таймер нейкі ёсць. На 4 цыклы. У гэтым ёсць нейкая сістэма. Не ведаю навошта. Хутчэй за ўсё, каб яны хутчэй дараслі і разваліліся, бо я вырошчваю толькі зерне. Насенне. Мне патрэбна з гэтых толькі насенне. Потым гэта, я так разумею, насенне пойдзе... Тут наверняка ёсць... Так, ёсць канвеер. Ён ідзе да рыбак і корміць рыбак гэтым насеннем. Ух, блин, панабудаваў. Тут яшчэ не скончаная нейкая сістэма. Што ты робіш? Я не разумею. Пар тут ёсць, а што перакрываецца? Што яна павінна была... Яна ганяе гэта... Я выкарыстоўваю ваду, каб астуджаць усю гэтую тэрыторыю, я так разумею. А што тут да гарачага такого? Хутчэй за ўсё, яно і не гарачае. Батарэйкі і ўсе генератары. Яны пераграваюцца, і тады дрэнна для ўсёй калоніі становіцца. З іх дабываць жалейкі? Не. Яны... Іх можна есці, але я гэтым не займаюся. Яны ў мяне жывуць. Яны ядуць углекіслы газ. Яны яго паядаюць і проста паядаюць. Гэта іх ежа. І з гэтага яны робяць паліва. Не паліва, а ойл, як ён, нафта. Яны робяць нафту, якую я потом могу перарабляць у паліва. То бок яны мой невялічкі сродак нафты. У мяне і так яе хапае, але вось дакладна яны займаюцца, хутчэй пазбаўляюцца ад збытка вуглекіслага газу, якога у мяне да халеры. Правда, RimWorld нагадвае, так, трошкі ёсць. Толькі больш складаныя сістэмы, то бок шмат чаго можна аўтаматызаваць. У RimWorld усё больш аб выжыванні і гісторыі. Тут жа пра сістэму. Я зараз сабе ўпрыгожванне раздрукую на гэтай самай шкарпэтачкі атрымалі. Это ўпрыгожванне для маіх каланістаў. А чаму ўсё ж такі заблакавана? Што тут здарылася? Чаму? Мне падаецца, вось гэта. Ну, то зачынена.
Я не магу зразумець. Нічога ж не змянілася, так? Літаральна, давайте я просто паспрабую вось тут. Я паспрабую зразумець. Нават мне падаецца было, каб пабачыць шлях, якія шляхі, дзе яны могуць хадзіць, дзе не. Давайте паспрабуем пабудаваць просто вось тут. Ці атрымаецца прыйсці сюды. Ды ніякай праблемы. Адмяняем. Добра. Чаму? Сюды можна пабудаваць? Сюды можна пабудаваць? Сюды можна пабудаваць. Што? Зараз усё можна будаваць. Што за кар'ера? Добра, прабіраем. Так. Тут у нас яшчэ месца. На платформу. На платформу не хапае лід. Гэта олава, мне падаецца, наколькі памятаю. 800 кілаграмаў. А ці ёсць у мяне столькі? Выглядае, што ёсць. Не скардзіцца, што не хапае такога. Добра. Як там мой атрад самазабойцаў? Як у вас тут? Усё яшчэ працуеце? Добра. Мне падаецца, у вас павінен хутка скончыцца пластык. 5 кілаграмаў апошнія ідуць. Ён зараз вырабляе электрычнасць, бо гэтая ракета не вырабляе ніяк электрычнасць, акрамя працы вось тут. Літаральна бегаюць просто. Трэба было пачак медыцынчыку перад гульнёй з'есці. Так. Цудоўна. Мне падаецца, яны скончылі. Так, вы скончылі. Давайте вы вяртайцесь назад. Яны знаходзяцца вось тут, каля іншага астэроіду. Мелтані. Літаральна лава, магма і абсідыян на паверхні. Мы не высаджваліся на яе нават зусім, просто агледзелі паверхню. Вяртаемся на мапу. Вы, калі ласка, вяртайцеся да... Чаму я... Я магу вось абраць. Вяртайцеся назад. На 143, калі ласка. Ой, не тое. Ці гэта ўжо працуе? Так. Ну, няхай. Няхай ляцяць. Ось. У іх займе некаторы час яшчэ вяртацца. Не ўпэўнены колькі дакладна. Гэта, мне падаецца, будзе некалькі... 2,6 цыкла. Добра. Калі яны будуць блізка, будзем назіраць, як яны будуць сядаць на сваёй ракете. Спецыяльна пабудавана вось такі бункер для іх пасадкі, бо калі яны прызямляцца, яны вельмі будуць пераграваць наваколле. У мяне з папярэдняга раза яшчэ ўвесь пар тут не сышоў. Тут яго літаральна міліграмы, яны пакрыху выплываюць у космас, але перагрэў будзе вельмі здаравены. Як вы бачыце, гэта тэмпература 200 градусаў тут у гэтай тэрыторыі. Не вельмі бяспечна. Таму касцюмы тут астранаўтаў вельмі патрэбны у гэтай мясцовасці. Яшчэ тут дабудую. Цудоўна. Так. Калі... яшчэ 2 цыклы, так? Так, нармальна яшчэ. Дай мне час. А што гэта ў космосе болтаюцца? Яны маюць на сваім барту тэлескоп, з якім яны даследуюць тэрыторыю, і з выкарыстаннем пластыка яны могуць нават перарабіць у космосе яго адразу у дата-банке, то у банкі даных, які яны могуць потым выкарыстоўваць у даследаваннях. Даследаванняў у мяне не тое, каб шмат засталося. У мяне засталося вось нейкі новыя, мне падаецца, з папярэдняга раза іх нават не было. Вось гэта нешта, я не ўпэўнены, гэта нешта для жывёлінак. Вось тут месца для адпачынку жывёлінак. І ўнізе ў мяне нейкія ўпрыгожванні засталіся толькі. Вось вялікую скульптуру. А чаму яна недароблена? На яе не хапае літаральна 5 банкаў дадзеных. Данных. Я не так даўно даведаўся, што ёсць усё ж такі даныя, і гэта не базы дадзеных, гэта базы даных. І вось зараз у мяне праблема, бо звычка ўжо ёсць. Так, і тут яшчэ нешта для аўтаматыкі. Картаграфічны модуль для ракеты.
нейкае таксама для космоса нейкія прылады. Яны не вельмі мне патрэбны. Самае галоўнае ў мяне ёсць. Гэта была вось гэты рухавік. І ракеты з гэтым рухавіком у мяне няма. Я нават не ўпэўнены, як яго будаваць, будзем яшчэ глядзець. Цудоўна. Пойдзем уніз зноў. Па ежы. Так. Ежа прыкладам, мне падаецца, нават колькасць павялічваецца. У мяне ўся база, калонія, каб вы разумелі. Я, на жаль, не магу аддаліць усю сістэму зверху донізу, але каб глядзець, вось, самая паверхня і самы низ ідзе. Там ужо магма знаходзіцца. Вось тут. І мне падаецца, яшчэ ніжэй можна спускацца, але няма вялікай неабходнасці. А моя праблема, што я не жадаю туды спускацца, бо там 1600 градусаў. Я вельмі хутка апынуся ў небяспецы. Мне трэба, калі я чыню гэтую рэч унізе, мне бясконца прыйдзецца ахалоджваць мясцовасць. Вось у мяне нават ёсць сістэма, якая ахалоджвае мясцовыя генератары, яны мне здабываюць газ. Ці магу я газ перарабляць у штосьці? Можа, я ўжо нават наладу які-небудзь зрабіў. Гэты газ ідзе сюды. Ён запускае гэтыя генератары. А што ў выніку? Навошта яно? Так, новы цикл пачынаецца. Это у нас вуглекіслы газ. Добра. І ўніз ідзе атручаная вада. Як мне здабыць? Мне для таго рухавіка, як мінімум, спатрэбіцца да халеры вадароду. Дзе яго? Я не ўпэўнены, чым была бы ідэя моя, чтобы я такога мог зрабіць. Мне падаецца, вось так трэба праз матэрыялы? Не. Вадароду трошачкі ў некаторых месцах ёсць. То бок, вось, напрыклад, гэты слой ружовага газу, гэта і ёсць вадарод. Hydrogen. Не, пачакайце-ка. Hydrogen. Мне падаецца іншае. Пачакайце, зараз. Перакладчык. Вадарод павінен. Ну, добра. Вось. Але яго недастаткова. Мне патрэбна зрабіць так, каб у мяне было яго да халеры. Хутчэй за ўсё, я не ўпэўнены, што я знайду такое нават сёння і зраблю, але трэба ўжо глядзець, паспрабаваць нешта прыдумаць. Мне могуць дапамагчы нейкія гейзеры. Не тое. Быў нейкі мне варыянт. Я не памятаю, пра штосьці я хуценька глядзеў, ці ёсць яшчэ нейкія гейзеры якія-небудзь. Ідэальны гейзер быў бы ў гэтым выпадку той, які будзе літаральна вырабляць вадарод. Гэта проста пар будзе. Ёсць некаторыя месцы, а яны вельмі важны для вось гэтага моманту гульні, якія могуць вырабляць бясконцую колькасць нейкага ресурсу. Напрыклад, гэта будзе выпускаць час ад часу пар нізкай тэмпературы. Нізкі пар гэта 110 градусаў. Яно нават напісана здесь справа унізе, я гляджу эфекты. 4600 грамаў у секунду у тэмпературы 110 градусаў. Гэта пар нізкай тэмпературы. Але я шукаю нешта, з чаго я змагу потым зрабіць дастаткова вадароду, якія і так ужо вырабляю трошачкі. Мне патрэбны для гэтага самага. Я калі раскладаю, у мяне ёсць сістэма, якая вырабляе мне кіслароду. Не кіслароду, так, кісларод. Сэнс сістэмы. Яна раскладае яго, тут яна выглядае, калі вы не разумееце, што тут адбываецца, ўсё нармальна. Зараз я лепей пакажу яго у элементах. Элементы, і давайце толькі газы. Вось так. Трошачкі больш зразумела. Гэтая сістэма спецыяльна зроблена, каб падзяліць ваду, якая прыходзіць у яе, на две часткі. На вадарод і кісларод. Вось. І з гэтым гэты кісларод ідзе мне, каб падыхаць маёй усёй калоніі, а гэтая частка вадародная, яна займаецца тым, што тое, што мне не патрэбна, я выкарыстоўваю для генератараў. Вось, як тут некалькі стаіць. Гідроліз. Дзякуй вялікі. Для мяне гэта... Па хіміі у мяне былі вельмі дрэнныя адзнакі, па фізіцы таксама. Дык вось. Мы атрымліваем з гэтага
два элемента, якія адзін з якіх мы выкарыстоўваем для генератараў і падмацоўваем трошачкі нашу усю калонію, але гэта толькі часткова. Часткова у нас вырабляецца ўсё праз... Я мне падаецца, вырашаў апошні раз именно гэты момант. Я спрабаваў здабыць для сябе нейкі іншы сродак электрычнасці, а гэта выкарыстоўваць у якасці гэтага. У мяне амаль няма гэтага... У мяне амаль няма вадароду. Яго насамрэч значна менш, чым кіслароду. Гэта значыць, што я не здабуду дастаткова. Што ў мяне тут? Оу! У мяне ёсць вадарод. Вось ён. Літаральна тут. Я ўсё вырашыў. Мне тады не хапае толькі перасоўваць гэты вадарод далей, куды мне патрэбна. Мабукі не хапае. На жаль, не ў чаце зараз. Яна цікавая і складаная. І што тут зоўна ёй, не думайце, што яна вельмі складаная. Калі вы думаеце, што яна... тут да халеры ўсяго. Не, вы пачынаеце па крыху. Гэта, я не ведаю, колькі гадзін у гэтай калоніі. Гэта зараз 1163 цыкл. Колькі гадзін я гуляў толькі ў гэтую калонію? 182 гадзіны. Гэта можна ўсё рабіць значна хутчэй, то куды я дабраўся, але гэта, падаецца, самая развітая моя калонія, якую я калісьці хоць у які-небудзь момант рабіў. У яе больш за ўсё гадзін было страчана, але зноў жа часу я яе вяртаюся. Вось як зараз я не быў у ёй, можа, пару гадоў. Я дакладна не ўпэўнены, што тут адбываецца. Так, калі я вырашыў праблему з вадародам, вось, бачыце трубы ўсе. Мы можам пабачыць, гэта нават не труба, а яны для газу спецыяльна, як вентыляцыя працуюць. І мы можам пабачыць па колеру, які дакладны элемент у іх знаходзіцца зараз. Кубікамі адзначаны. Вось гэты ружовы, а гэта мой вадарод, які ідзе. Вау, дык я яго на самы верх ужо і падаю. Я ўсё амаль зрабіў. Тут ёсць нават генератар, які выкарыстоўвае вадарод. Вось гэта генератар на вадародзе. То бок, ад мяне застаецца толькі паглядзець, што патрэбна яшчэ для ракеты маёй, і я магу гэта выкарыстоўваць для сябе. Яго займе яшчэ час будаўніцтва. Праз колькі наш атрад самазабойцаў вяртаецца? Яшчэ далёка. 1,5 цыкла. Зайцатрусу паўз, на жаль, так, я не бачу ніводнага. Але хутчэй за ўсё, ім патрэбна спецыяльная ежа, якую яны ядуць, і вырошчваць іх свая асабістая праблема. На жаль, я не бачу ніводнага... Яны клічуцца піп. І яны такія пушыстыя, вясёлыя жывёленкі. Вельмі мне падабаюцца. Я, можа, хацеў гэтыя дрэвы вырошчваць толькі дзеля таго, каб у мяне гэтыя піпы былі. Я зараз цим займаюсь тым, што якраз такі спрабую іх шукаць. Не памятаю дакладна, на якой тэрыторыі яны звычайна жывуць. Так, гэта ўвогуле радыеактыўная уранавая нейкая тэрыторыя. Можа, піпаў і няма ў мяне. Можа, яны ёсць на іншай... Добра, гэта мне не патрэбна. Яшчэ адзін езер. Я не бачу іх. Дзе пухнатыя? Не, няма. Пагляджу зараз на іншым. Вось тут, магчыма, зараз прыпыніў. Не, гэта слімакі. Зноў слімакі. Можа, і ёсць на гэтай... Вось ён! Вось адзін! Амаль у цемру, на жаль. Бачыце, прыгажун які. Іх тут некалькі нават. Я трохі запавольнюся. Поўзаюць тут. Вось тут жывуць, на гэтым астэроідзе. У мяне няма, на жаль. Я не бачыў там. Гэта яны яшчэ іх... Не, гэта не мадыфікацыя, гэта звычайная, без мутацый. Ёсць яшчэ розныя варыяцыі, і маленькія яны ўвогуле проста цудоўненькія. Вось, могуць поўзаць па сцянах і ядуць розныя раслінкі. Для іх месца трэба падрыхтаваць, дзе яны могуць есці. Вось, у іх ёсць яшчэ звычка. Яны бяруць, у іх ёсць яшчэ карысны момант. У тым, што яны самі садзяць раслінкі. Яны бяруць раслінку любую,
зерне якое будзе знаходзіцца недалёка ад іх, і знайдуць месца, куды яе можна пасадзіць, каб яна расла, і яны будуць рассаджваць раслінкі навокал, такім чынам дапамагаючы распаўсюджвацца раслінкам. Так, тут у нас ёсць. Зараз дзесьці павінна ракета вяртацца. Не зараз. Яшчэ цыкл. Яшчэ адзін цыкл. Паскараемся, давайте. А я нагадваю, што галасаванне на пятнічны стрым усё яшчэ працягваецца, і яно актуальна нават зараз. Калі у вас ёсць жаданне закінуць на штосьці, што вам падабаецца, калі ласка, закідвайце поінты каналу, і мы можам пагуляць у гэтую гульню, калі яна пераможа у чацвер у канцы стрыма. Пухнасцікі, так, цудоўна. Ту-ту-ру-ту. Нешта мы можам раздрукаваць. Час ад часу гэты прынтер, ён запушчаецца, і можна будзе раздрукоўваць сабе нешта карыснае. Зараз пачынаецца новы цыкл. Не, гэтых хлопчыкаў мы раздрукоўваць не будзем, і новых дуплікантаў нам не патрэбна. Давайте адмовімся ад усіх. Можа, пашанцую наступны раз, нешта карыснае будзе. Ракета хутка павінна прызямліцца. Так? Менш за цыкл. Галоўнае, каб гэтаму хлопчыку ніколі нармальна з ім усё было, бо можа ён такі выпадак можа быць, што ён проста трапіць сюды ў той момант, якраз такі, калі ракета будзе апушчацца. Я не памятаю, можа трэба зачыніць дзверы спецыяльна. Пададаць момант, калі ён будзе па іншы бок гэтай брамы, і проста зачыніць яе. Можа, я нават аўтаматызаваў гэты момант, я зараз такі думаю. Ці ёсць? Не, нехто будзе змяняць толькі статус, я не падыдзе. Мне патрэбны дуплікант, каб зачыніць гэтыя дзверы. Як там ракета? Палова цыкла. Чакаем яе прыбыцця. Бо гэта важна, у нас можа быць памерці дупліканткай, не пашанцуе. І тэмпература рэзка падымецца тут. Тут і так унутры гэтай сістэмы 360 градусаў па Цельсію зараз. На жаль, у космосе няма куды падзець тэмпературу. Калі яе можна пазбавіцца толькі зусім што гарачае, то бок усё паветра, вось усё гэтае. Тут у мяне пар, я толькі не памятаю, адкуль у мяне пар. Чаму вада? Яе тут літаральна мікраграма на вельмі высокай тэмпературы. Нешта ад ракеты хутчэй за ўсё. Можа, нейкая сістэма ў ракеце цячэ трошачкі, пакуль яна стаіць тут. Ракета зараз будзе ў любы момант. Ты, ласка, сыдзі адсюль. Дзякуй вялікі. Заб'е. Калі раптоўна ракета будзе прызямляцца, нехта будзе бегчы сюды, то мы хутчэй за ўсё спынімся і проста адменім усю пабудову. Ён не бег сюды. Яна павінна прызямляцца вось зараз. Я зараз трошечки... Ты што там, ты не па раскладу лётаеш? 17 секунд, літаральна, я не датрымаўся. Зараз прызямляецца. Толькі не кажыце мне, што ўначы яны не будуць садзіць ракету. О, вось яна, наша ракета.
З-за тэмпературы пашкодзіла штосьці тут. Нешта нейкая труба не вытрымлівае тэмпературы, якая пры прызямленні. Так, яна у мяне ўжо аўтаматычна нават запампоўваецца неабходнае паліва ў ракету. Пачакайце-ка, якое яно паліва выкарыстоўвае? А, гэта ракета... Ага, яно літаральна выкарыстоўвае паліва звычайнае. Угу. Гэта добра, гэта значыць, што ракета можа вытрымаць даволі далёка, яна можа даволі далёка лётаць. Але я не ўпэўнены... Ці можа ў яе яшчэ адзін бак проста дадаць, і яна далёка даляцець? Ці мне можа праблема не ў паліве? Я не ўпэўнены... Ух. Якая штука. Так. Што ў нас? Як гэта чытаць увогуле? Пакуль яны займаюцца далей пабудовай, я яшчэ буду чытаць тут. Якая інфармацыя ў цябе? Калі замяніць цябе? Вось, параўнанне рухавікоў. Я не ўпэўнены. Вось он, петролеум. Можна на цябе інфармацыю пабачыць? Параўнанне твоя энергія. Моц. Добра. А чаму піша, што гэта ракета праляціць максімум яшчэ 0 тайлаў? Чаму? Паліва якое застанецца? Ага. Аксідант. А куды яго трэба запампоўваць? Дзе ён? Модуль транспортировки артефакта. І што я павінен з артефактам рабіць? Гульня? Я не памятаю. Я нейкі артефакт здабыў нават. Добра. Нават нейкі конус уперадзе. Для здабычы, можа, нейкай. Што я рабіў? Навошта я гэта рабіў? Аксідант. Вось, ён сюды ідзе. А што? Як у цябе запампоўваю зараз? Вада. Пішу, што вада, но вада ж не мае сэнсу ніякага. Што за халера? Аксідант. А які аксідант ідзе? Што падыходзіць пад аксідант? Ага, аксіліт і... Ага, мне падаецца, я ведаю, што я рабіў. У аксідант ідзе, трэба загружаць літаральна камяні мясцовыя. Яны вельмі по тыпу угнаення і аксіліт, спецыяльны камень, які прадукуе трошачкі паветра. Але справа ў тым, што аксіліт здабыць вельмі складана. Аксіліт вельмі складана здабыць. Яго рабіць не вельмі... Ну, складана яго зрабіць, і эфектыўнасць такая сабе атрымліваецца. Наколькі памятаю, вось гэтая штука. Спецыяльна я спрабаваў збіраўся вырошчваць дрэвы спецыяльна для таго, каб здабываць з іх угнаення. Бо калі... Вось он мой план быў. Я збіраўся пасадзіць дрэвы. Гэтай дрэвы з'ядаюць піпы, вось гэтыя малюткі пухнастыя. Яны з'ядаюць і какаюць. І гэта мае чыстыя угнаення. Калі я зараз ні халера не пераблытаў. Можа, у гэтым была ідэя гэтай фермы. Але трошачкі угнаенняў, мне падаецца, я тут яшчэ здабываю. Так, сінтэзатар угнаенняў. Чаму ты не працуеш зараз? Я яго спыніў, таму што ён патрабуе фасфарыт. Фасфарыт, адкуль ты бярэшся? Гэта... Куды ён прымяняецца? Цудоўна, але ж гэта не ўсё не тое. Так, ён патрэбны для угнаенняў. А угнаення, калі ласачка, адкуль я іх магу здабыць? Толькі адзіны варыянт, як яго здабыць, гэта праз вось гэтую машыну, сінтэзатар угнаенняў. Герой гульні апынаецца ў калоніі і павінен успомніць, што ён рабіў тут раней. Прыкладна так. Як ён гэты фільм называўся з Шварценеггерам, я ўжо не памятаю.
Ну, Марс які. Не памятаю, блин. Узгадать усё? Нешта такое? Так, добра. Што я магу з гэтай высновы якую зрабіць? Патрушаная вада і фасфарыт, і мы атрымліваем угнаенне. Хутчэй за ўсё, мая праблема была з фасфарытам, які складана здабыць. Што, адкуль яго можна здабыць? Што робіць іх? Вось гэтыя хлопчыкі дрэко вырошчваюць. Ага. Толькі я бачу, што дрэка могуць іх жывёлінкі гэтыя вырабляць. Дайте подумать. Хутчэй за ўсё, моя праблема была ў тым, што ў мяне скончыўся фасфарыт. Я ў небяспецы таго, што фасфарыта можа не быць больш. Я магу альбо здабываць фасфарыт, які потым я магу перарабляць, альбо зрабіць нейкую ферму, дзе ў мяне будуць дрэка паядаць нейкую ежу і рабіць фасфарыт. Ці будзе мець сэнс гэта? Можа, я на гэта і разлічваў. У мяне ёсць месца, дзе можна запусціць гэтых дрэка, вось сюды. Яны будуць іх паядаць, і з іх ужо здабываць мне фасфарыт. Я не ўпэўнен. Давайте, можа, зробім... Давайте зараз паспрабуем зрабіць такую ферму, можа. Альбо, можа, я спяшаюся і можа ўжо запіць і проста зрабіць ракету на... Total Recall, так, вітаю, Юкамас. Не, мне падаецца, заб'ю пакуль што. Я лепей пабудую новую ракету. Паспрабую... Чаму олава? Мне што, няма олава столькі? Магу я змяніць элемент, з якога ён робіцца? Ракеты. Платформа. У мяне ёсць. Яго да халеры 174 тысячы. Яго павінна хапіць. У чым праблема, чаму яны не будуюцца? Там была яшчэ рыба намалявана. Расліна мусіць з'есці рыбу? Так, дай-ка пагляджу. Дзе там наша энцыклапедыя? Вось. Рыба намалявана. Не, вось гэта, вось у нас дрэка вырабляюць. Што вырабляе фасфарыт? Тут паказана ўсё, што вырабляе. Гэта глосі дрэка, гэта таксама варыянт вось гэтай жывёлкі, толькі з мутацыяй. У іх ёсць чашуйкі, якія можна потым перарабляць, і калі яны спадаюць з іх, выпадаюць гэтыя чашуйкі, з іх можна рабіць пластык. Не пытайце, як гэта працуе ў гэтай гульні. Тут ёсць свая экасістэма асабістая. Дык вось, гэта асабістыя дрэка, якія таксама можна выкарыстоўваць, але і ў іх патрабаванні трошкі іншыя к атмасферы, наколькі памятаю. Іх трэба саджаць у асабістую атмасферу, якую яны добра сябе адчуваюць. Такія жывёлінкі ёсць. Я не ведаў. Калі ёсць, то цудоўна. Я нават не думаў, што пластык можна атрымаць з чашуек нейкіх жывёлак. Гучыць як магія. Это мне уже не спотребится, можно зламаць. Вось. У гульні ёсць разуменне таго, што у кожнага элемента ёсць 3 статусы, то бок яны могуць быць газам, могуць быць вадкасцю, могуць быць цвярозай. Напрыклад, вось гэтыя камянюшкі, гэта вуглекіслы газ у сваім цвярозым стане. Але з-за таго, што тэмпература тут скоча туды-сюды, яна то расплаўляецца, то зноў замярзае да кавалкаў. У гульні ёсць, веруць там. Так. Яна там ёсць. А ў п'яным стане? У п'яным стане можа быць, любы элемент можа быць у п'яным стане. Пры жаданні. Так, яны зараз адпачываюць ноч. У мяне вярталася 2 працоўніка. І яны прывезлі банкі даных. Гэта значыць, што... Так, гэта даследавана. Штосьці трошачкі недаследавана было. Літаральна крышачку. Вось гэтая скульптура здаравенная. Монумент. Паглядзім, што з яго можна зрабіць, і ці можа падбудуем проста па пракалдэсу.
у мяне нават нейкія з'явіліся новыя Бреквокс. Что это такое? Бракина. Что такое? Что это за хрень? Так. Ты куды падзеўся? Вяртайся. Будынак. Зараз новы цыкл. Гульня падвісае, асабісты з маёй калоніяй здаравеннай. Так, бракін. Гэта нейкая вадкасць? Что это такое? Я не памятаю нават. Описание есть нейкое? Что это такое? Замерзае при минус 16, а выпарваецца при 80. Нічога гэта не гаварыць. Цікава. Добра. Калі яна выпарваецца, тэмпература вышэй за 80 градусаў, мы атрымліваем брай, наколькі памятаю, гэта салёная вада. І Бреквокс, нейкі вокс, як ён. З головы вылетело. Вокс, вакс. Воск, вось, цудоўна. Аналог бензину нейку. Да вось дзіўна, тут ёсць аналог бензину, просто паліва так і называецца, петролеум. Скараем их. Вось, яны пачалі нарэшце будаваць аснову для гэтай платформы. Яны спецыяльна ўся гэтая частка зроблена з асабістых блокаў, як вы бачыце, яны ружовенькія. Яны стрымліваюць тэмпературу. Мне вельмі важна, каб тэмпература звонку, якая вельмі халодная, каб яна альбо вельмі гарачая, калі ракета прызямляецца, напрыклад, зараз тут 400-500 градусаў по Цельсію. Я не жадаю гэтага змешваць. За гэтага я выкарыстоўваюсь гэтыя блокі, якія блакуюць тэмпературу. Цудоўна, у нас есть месца для платформы зараз. І нам прынеслі часткова олава. Я разумею, чаму яны адзін па аднаму ходзяць. У мяне тупа не хапае гэтых самых скафандраў. А чаму? Давайте назначым, каб яны прывезлі сюды больш скафандраў. Бо ён толькі адзін літаральна застаўся тут. У доке. І нават ён у доке, але у яго не трапляе водар. Ой, не водар, паветра. Чаму? Нейкая праблема ёсць. Трэба яе вырашаць. Бачыце, у мяне шмат дзе выкарыстоўваецца кісларод. І гэты кісларод ідзе вось па гэтых трубах туды ўверх. Але гэта у апошнюю чаргу яно будзе дастаўляцца ўверх. Чаму? Тут жа зачынена. Тут зачынена. Куды падзяваўся ўвесь кісларод? Можа, яго вырабляю недастаткова? Мне падаецца, у сістэме зараз недахоп кіслароду. Чаму? Куды ён увесь уходзіць? Давайте паназіраем. В асноўным ён ідзе сюды, у гэты бок. Тут у мяне спецыяльны 3 танкеры, у якія ён складваецца, калі яго зашмат. Астатні адпраўляецца праз усю калонію і выходзіць куды? Тут ён не патрэбны, не той, каб шмат. Ну так. Вось літаральна ўвесь, які вольны кісларод у мяне зараз ёсць, ён ідзе ў гэтыя скафандры. Просто яго не хапае. Але ж у мяне да халеры кіслароду, наколькі памятаю, так? Яго ж тут літаральна да халеры. 1000 кілаграм на один тайл. Тут вельмі высокі ціск у гэтым месцы. Зараз я пераведу. Вось у гэтым месцы просто да халеры. 1000 килограмм на один квадратный квадрат. Это да хрена. Так, а ў чым моя праблема? Чаму ён дзесьці па дарозе яшчэ выкарыстоўваецца вельмі актыўна? Ядуць, усё добра. Працягваю назіраць. Можа, нешта зменіцца. Вельмі дзіўны недахоп.
Прыярытэт проста гэтаму месцу аддаецца у апошнюю чаргу, бо ракеты гэта добра, але калі кісларод скончыцца ва ўсёй калоніі, яны літаральна ўсе проста задыхнуцца. Даследаванне скончаны. Добра. Вось нашая платформа. Давайте пабудуем, што мы можам. Новая ракета. Няхай у яе будзе... Спрабуем пабудаваць самую найлепшую ракету, якую толькі мы можам. Давай, новы цикл пачынайся. Прастора над ракетай заблакавана. У сэнсе. Давайте разбіраем гэта яшчэ. Прасторы павінна хапаць больш, чым патрэбна. Ён што, такі велізарны рухавік? Якого ён памеру? Ось, зараз мы можам пабудаваць. Это найлепшы рухавік, які ёсць у гульне. Са сталі яго можна зрабіць. Давайте яе пабудуем. Так, рухавік ёсць, он будзе займаць гэтую частку. Дададзім яшчэ модулі. Якія модулі мы можам зрабіць увогуле? Нам патрэбна паліва тут. Аксідант. Вадкасна, наколькі памятаю. Для цябе. Рухавік, як даведацца, што для цябе патрэбна? Давайте пачытаем. Так, выкарыстоўвае... Вось у чым складанасць. Я разумею, тут прыйдзецца яшчэ неблага так прыйдзецца памудохацца з гэтым рухавіком, каб ракету пабудаваць. Ён патрабуе не проста вадарод, ён патрабуе вадкі вадарод. Мне патрэбна яго астудзіць яшчэ на вельмі нізкую тэмпературу. А для гэтага прыйдзецца рабіць нейкае месца, якое будзе блізка да ракеты, якое будзе перарабляць проста вадарод зніжаць яго тэмпературу. Мне прыйдзецца, можа, тут нават цэлую сістэму пабудаваць толькі для, можа, вось нават літаральна ў космасе, якая будзе займацца толькі гэтым. Так, і райду. Так, гэта я не дачытаў. Гэта я яшчэ толькі пачаў, разуменне ў мяне з'явілася. Так. Нічога такога. Трошкі лепш за паліўны. Гэты самы. За паліўную ракету. Як далёка яна можа летаць? На 10 тайлаў. То бок 5 тайлаў туды, 5 тайлаў назад. Гэта недастаткова, каб даследаваць далёка. Каб вы разумелі, вось літаральна, я пачынаю ад гэтага астэроіду. Трошкі запавольнімся. Каб нічога мы не прапусцілі. Вось гэтае месца мой астэроід. Каб трапіць кудысьці яшчэ на нейкі... Я магу да бліжэйшых астэроідаў трапіць. Атамата, напрыклад. Калдоні і Мелтані. Туды яшчэ я магу, хутчэй за ўсё, нават прызямліцца. Раз, два, три, 4, 5. Я магу выйсці на... Я нават на Мелтані магу высадзіцца. У мяне не хопіць дыстанцыі. А вось сюды магу, на Калдоні. То бок спусціцца і нават уляцець. Давайте аглядзім паверхню. Ну, паверхня не ўражвае. Трэба глядзець унутры, што там. Каб ляцець у далёкі космас, у нейкія далёкія кавалачкі, што такое? Ірігель. Я не магу нават даведацца, што там на паверхні. Раз, два, 3, 4, 5. Гэтая ракета не даляціць. Мне альбо трэба браць значна больш паліва на маю ракету. Вяртаемся. Так. Чым я заблакаваны? Чаго мне не хапае? Я не ўпэўнены, колькі выкарыстоўваецца адносна... Так, рухавік. Это нічога важнага. Фігня. Колькі ён выкарыстоўвае? Дзе напісана гэта? Я не бачу. Хуткасць падзяляецца энергію рухавіка на цяжкасць. Ну, добра.
Але гэта хуткасць. Мне дыстанцыя патрэбна, колькі хопіць паліва. Я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены, колькі... Калі я дадам яшчэ, давайте дададзім яшчэ модуль з палівам сюды. Яно ж па высоце павінна яшчэ хапіць, так? Можа хопіць. І ўвогуле я магу... Мне тут ёсць прыгожая... Ведаеце, не ведаю, навошта я гэта зрабіў, але я магу зачыняць прыгожа тут гэтыя месца з ракетай. Калі яна ўжо прыпаркавана, я магу па націсканню кнопачкі зачыняецца ўваход сюды. Это патрэбна мне ні навошта. Практычнасці аніякай. Але ж прыкожанька. Адзінае, што яно зачыняецца даволі доўга. Трошкі павольненька. Нават на паскарэнні ў 3 разы, колькі там, не 3, нават больш. Вось, зачынілася. Па тэмпературы. Да халеры, 270 градусаў. Дададзім, паспрабуем у гэтай ракеты дадаць яшчэ... Мне падаецца, вышыня занадта ўжо вялікая. Можа, яна не дазволіць узяць яшчэ паліва з сабою. Дзе там? Ровер? Ровер-бот. Я не памятаю нават. Тут ёсць аўтаматызаваныя даследнікі нейкай паверхні. Заблокаванае месца. Не хопіць моцы ў гэтага рухавіка, каб весці яшчэ больш. Я магу замяніць, напрыклад, штосьці з таго, што тут ёсць, на, напрыклад, гэты самы, на модуль з палівам. Але ж больш я не змагу ўвесці. То бок мне патрэбна пазбаўляцца ад модуляў, якія так выкарыстоўваю вельмі асцярожна, хутчэй за ўсё. Я думаю, я гэта ўжо момант прадумаў. Заберем артефакт отсюда. Так. Хутчэй за ўсё я не змагу нічога зрабіць. Вось таму мне спатрэбіцца гэтая сістэма. Добра, зноў працягваем чытаць пра гэты рухавік. Ці... Так, мне спатрэбіцца вадкі вадарод. Але ж не сказана, колькі мне патрэбна дакладна, у якіх суадносінах. Бо ён толькі на ім лятае. Можа, так і ёсць. Нічога не сказано таксама тут. Што за халера? Як ты працуеш? Давайте дададзім. Дзе яно? Мне не хапае. Можа, у гульне ёсць проста па ракетам інфармацыя? Без ніякіх. Даследаванні, раслінкі... Ракеты, ось. Рынейка. Engines. Може так зараз. Engines. Engine. Угу. Можна нават ракету на цукру запускать, как вы разумели. Ту-ту-ту-ту-ту. Не, я не разберуся. Не разберуся. Тут так просто, блин... Путенька тут не разобраться, мне уже Kerbal Space простее перейти. Переключиться. Ну добро, давайте выдавать. Поехали. Будзе паліўны. Паліва пойдзе сюды, у гэты блок. Яшчэ вышэй мы дададзім месца, куды будзе ісці аксідант. Яшчэ вышэй модуль, у якім будуць жыць у нас нашыя прыгажуны. Жалеза таксама сталь няхай будзе. Толькі мне падаецца, я ўсю сталь выкарыстую, так якая ў мяне ёсць. Ну так, гэта пакуль што хопіць, на больш мы не пацягнем.
А ракету на цукерках? Так, прыкладна так. Будзем паліць цукар, каб лётаць. Але гэта вельмі слабы рухавік, на жаль. Для маёй мэты гэтага будзе недастаткова. Зараз мы дабудуем яшчэ модулі, вось гэтыя два, і паглядзім, што будзе патрабаваць якога паліва сама ракета. Бо нешта я не ўпэўнены, я не памятаю, куды паглядзець, каб даведацца. Што яна ўбірае ў сябе? Нават не напісана. Звычайна, калі ты глядзіш такім жа чынам, вось, напрыклад, генератар з вадароду. Тут нават напісана, што патрабуе і якую колькасць. Газ вадароду 100 грам у секунду. І гэта павінна трапляць праз сістэму, газавую сістэму, праз падачу газа. Які эфект атрымлівае, колькі электрычнасці, тэмпературу, якую робіць, калі пераграваецца, і як нават выглядае яно. То бок, ці будзе падабацца гэты генератар, ці будзе ён паляпшаць як асяроддзе у сэнсе дэкораў. Зразумела, што генератар паляпшае наваколле так сабе. Так, пабудавана гэта. Ёсць магчымасць. Так, і мы дабудуюць яшчэ гэту частку. Фільтр. Давайте. Вось так. Паліва. Калі у паліва у нас павінна быць вадкасць і павінны быць вадарод вадкі. Для вадкага вадароду мне патрэбны, зразумела, сам вадарод. Мне патрэбна неяк яго ахалоджваць. Гэта самае цікавае пытанне. Каб яшчэ ніжэй знізіць тэмпературу яго. Блин, ну гэтая сістэма не падыдзе. Я зараз гляджу, спрабую скрасці ідэю з таго, што я рабіў раней, бо яно ўжо было прадумана і аптымізавана. Напрыклад, сістэма з вулканам, яна займаецца тым, што пераганяе высокую тэмпературу, вельмі высокую тэмпературу у вельмі нізкую. Пакрыху зніжае тэмпературу вось гэтых металаў. Пры гэтым яшчэ і вырабляе дадатковую электрычнасць, якая можа быць карысная. Адна праблема, што вулкан працуе не кожны дзень. Ён можа як выбухаць, так і не. Вось, там гэта не вельмі стабільны сродак электрычнасці. Затое вельмі натуральны, чысты і вельмі карысны. Што я магу яшчэ? Нешта са сваіх сістэм трэба глядзець. Да чаго я дадумаўся раней? Астудзіць. Што для вадароду патрэбна? Наколькі нізкая тэмпература табе патрэбна? Ух ты ж халера! Мінус 252 градусы. Ау! Як я гэта зраблю? Гэта толькі каб у вадкасць яго перарабіць. Блін. Я ж не магу яго напампаваць проста ў танкер гэты і спадзявацца, што ўсё будзе ў парадку. Задачка тая яшчэ. Это цэлую сістэму трэба думаць. Можа, таму я і падзабіў гэты момант на калоніі, бо я сустрэўся з праблемай, якую я не ведаў, як вырашыць. У мяне няма ідэяў. Увогуле. Калі я зараз не знайду, бо я не ўпэўнены, што рабіць у сваёй калоніі зараз. Я знаходжуся ў такім моманце, калі я такі: гэта было весела. Я не памятаю, што тут адбываецца. Разабраўся, што адбываецца, і неяк складаненька. Я лепей, ведаеце што? Я спадзяюся, вы не супраць. Я пераключуся на Kerbal Space Program, першую частку. У мяне была думка паспрабаваць яе ўвогуле без маіх модаў, без нічога. Это таксама будзе пра будаўніцтва ракет, але будзе трошкі з выбухамі больш актыўная. Для тых, хто не ведае, я пазнаёмлюсь з гульнёй, я літаральна пачну новую кар'еру зараз.